своего. Назвал народ Твой, Пане, благослови спадщину Твою и керуй ею вечно. Гэтымі словамі антифоны на ўваход распачынаем святую імшу у 12-ю звычайную нядзелю. Спявалі толькі што Боже, спашлі дождж. Рачыня уже не хапае, скажем, гэтай вільгаці, не хапае гэтай прахалоды. Але прыходзім сёння ў святыню Божую і просім, каб Бог спаслаў гэты дождж Божых ласкаў на нас, на нашай сем'і. З гэтымі просьбамі, напэўна, сёння прыходзім, папрошваючы о патрэбным Божым благаслаўленні для нашых родных і блізкіх. Падчас гэтай святой імшы я малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлай Інны Чайкоўскай у 3-ю гадавіну пасля яе смерці. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаемся Богу Святому і вам, браття і сёстры, што зграшылі віны, думкаю, словам, учынкам і законам. Моя вина, великая вина, тому прошу нас, святейший, за всю Пану Марию, всіх анемов святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, да Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Praise
ты николи не покидаешь без опеки ты, кого туляешь своей отцовской любовью, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и володает в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Czytanie kniги Joba. Оказывается, Пан сказал Йову з Вікури, то замкнуть дверима мора, коли оно ускладывалося, ніби виходячи знутра. Коли я хмара зробила тінням Його, і темру покривом Його, я замкнув Його в межах моїх, і поставив замки двері, і сказав, доколе дойдеш не далей, тут зламаєш своєго на ристай хвалі. Это Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, любов Христа охопила нас, які думають, що коли один помер за усіх, то усі померли. А Ісус помер за усіх, как тыя, хто живе, уже не дзеля себе жили, але дзеля померлого за їх і воскреслого. Тому адгэтуль мы ніколі не ведаем паводле тела. Калі ж не ведали Христа паводле тела, то сёння ўжо не ведаем. Таму, калі хто ў Христе, то і новае стварэнне. Давняе мінула, вось сталася новае. Гэта Слово Божие. Alleluia, alleluia, alleluia.
Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той дзень, калі настаў вечар, Езус сказаў сваім вучням: пераправіўся на той бок. Адпусціўшы людзей, яны забралі яго з сабою, калі быў у човні, і былі з ім іншыя чаўны. І ўзнялася вялікая бура. Хвалі залівалі човен, так што човен ужо напаўняўся. А ён спаў на карме каля узгалоўя. Будзеце кажуць яму: настаўнік, не хвалюе цябе, што мы гінем. І устаўшы, ён забараніў ветру і сказаў мору: замоўкні і супакойся. І ветер сціх, і настала вялікая ціша. Тады сказаў ім: чаго вы такія баязлівыя? Яшчэ не маеце веры? Яны напоўніліся вялікім страхам і гаварылі паміж сабой: хто ён такі, што і ветер, і мора слухаюцца яго? Гэта слова Пана. Миловано Христе Пану, дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке сьогодні чули перед хвилину, менавіта виказує сьогодні захоплення моцей стихії мора, якої проявляється так само велич Бога і Створителя, одиного, хто може, хто в стані є утаймувати, хто виправляється на кораблях у море, де я бачили справи Пана і цуди його у глибинях, співає сьогодні псалміст. З іншого боку, так само гэты уривки сённяшняе Божае Слово кажуць так само про небяспеку для жыцця чалавека, якую нясе ў сабе мора. Те, хто выпраўляўся у марское падарожжа, вельмі лёгка маглі загінуць без следу. Перад сілай воднай стихіі чалавек адчувае сябе малым і слабым. Хоць Галілейскае возера нельга параўнаць з велічу сапраўднага мора, тым больш можа з адкрытым акіянам. Аднак, як даведваемся з сённяшняга евангельскага урыўку, яно магло стаць месцам небяспечным для жыцця чалавека з прычыны нечаканых гвалтоўных бураў і моцнага ветру. У гэтых абставінах апостолы адчуваюць тое, што, напэўна, адчуваў бы кожны з нас, кожны чалавек, адчуваюць страх. Сённяшні евангельскі эпізод з'яўляецца для нас адлюстраваннем і таксама можа нашай рэакцыі перад абліччам такіх бураў, такіх небяспекаў у нашым жыцці, у жыцці асабістым, у жыцці супольным, але таксама у жыцці і грамадскім. Наша краіна ўжо на працягу доўгіх месяцаў праходзіць праз такі шторм, канца якога пакуль што не відаць. Хвалі хлусні, пагрозаў і насілля абурыліся на грамадства і на кожнага паасобку. У гэтай сітуацыі мы можам атаясабліваць сябе з апосталамі, якія з незразуменнем або нават з абурэннем глядзяць на свайго настаўніка, які ў гэты час спакойна спіць. І пытаемся разам з апосталамі, можа задаем гэтае пытанне: не хвалюе цябе, што мы гінем? Пане, ратуй. Можам звяртацца і крычаць да Пана, які нічога не робіць у такіх драматычных абставінах. У таго, хто чытае гэты ўрывак, можа таксама узнікнуць спакуса убачыць у фінале гэтай гісторыі занадта просты і лёгкі хэпі-энд. Ці нельга было б тады раней адрэагаваць, пакуль усё яшчэ не так дрэнна было, каб не знішчыць столькі нерваў, каб пазбегнуць такіх сур'ёзных стратаў. Або для нас, якія ўсё яшчэ знаходзімся пасярод гэтай буры, можа таксама узнікнуць такое пытанне: калі, Пане, нарэшце мы пачуем гэты крык, калі ты прачнешся і скажаш:
замолкни і супакойся. Каб атрымаць адказы на гэтае пытанне і не паддацца спакусе нявер'ям, нам перш за ўсё неабходна адчутае глыбіні, наколькі нам патрэбна быць заўсёды у той сітуацыі, у якой мы апынуліся. Калі папа Францішак у сакавіку мінулага года у разгар пандэміі каронавірусу разважаў менавіта і каментаваў гэты евангельскі урывак, ён сказаў: шторм раскрывае нашу уразлівасць і раскрывае тыя ілжывыя і павярхоўныя упэўненасці, вакол якіх мы будуем свой штодзённы графік, свае праекты, свае звычкі і прыярытэты. Вера пачынаецца тады, калі мы разумеем, што маем патрэбу ў выратаванні. Мы не самадастатковыя, самі мы толькі тонем. Нам патрэбны Пан, як і мараплаўцам патрэбныя зоркі. Давайте запросім Езуса у чаўны нашага жыцця, у чаўны нашых сем'яў, нашых штодзённых абавязкаў, працу. Аддамо яму свае страхі, каб ён змог іх перамагчы. Нам неабходна прызнаць сваю трывогу і страх, бо толькі тады мы зможам аддаць іх Пану. А таксама мусім шчыра паглядзець на тое, што стаіць за гэтым страхам. Наша самадастатковасць і жаданне будаваць жыццё паводле чалавечых, а не Божых паняццяў можа. Нават сярод буры мы зможам адчуць, што Пану не ўсё адно, што яго вельмі хвалюе наша бяда, што ён з намі, значыць, раней ці пазней на ягонае слова бура сціхне. Хто ён такі, што і вецер, і мора слухаюцца яго? Пытаюцца адзін аднаго вучні ў сённяшнім Евангеліі. Хто ён такі для мяне? Можам, скажам, параўнаць, і вось якое пытанне сёння ставіць евангеліст пред кожным з нас. Езус, Пан стыхій, Бога-чалавек. Пан стыхій, якія бушуюць вакол нас, а таксама унутры нас, калі сэрца не можа знайсці спакой. Ён той, хто адкрывае сапраўдную перспектыву нашага існавання праз сваю смерць у воскресенні. Як нагадвае нам сёння святы Павел у другім чытанні, у сваёй кароткай і вельмі ёмістай катэхезе апостол кажа нешта вельмі важнае пра тую навізну, якую уносіць у наша разуменне рэчаіснасці адносіны веры з уваскрослым Езусам, адносіны не паводле цела, не праз звычайныя фізічнае ўспрыманне, а дзякуючы дзеянню Духа Святого. Не належаць сабе, а належаць уваскросламу Пану, жывучы дарам ягонай любові, якая праганяе страх. Вось шлях новага стварэння. Няхай у гэту нядзелю, у спаміну Воскресення Христа, мы напоўнімся Духам, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогущего.
Открыв наше сердце Богу, и неспынно наполняя нас своими ласками, и вознесем до Его соборные молитвы. Молимся за Христовы костел, каб ён нястомна абвяшчаў добрую навіну аб воскресенні свайго укрыжаванага Пана. Цябе просім. Молимся за святого Айца і біскупаў, пераемнікаў апосталаў, каб у цяжкія хвіліны яны адчувалі дапамогу свайго боскага настаўніка. Цябе просім. Молимся за тых хрысціянаў, якія не прымаюць святых сакраментаў, каб яны не аддаляліся ад Хрыста і здолелі прыняць Яго любоў. Цябе просім. Молимся за тых, хто зараз знаходзіцца ў адпачынку, каб яны аднавілі свае фізічныя і духоўныя сілы для выканання сваіх абавязкаў. Цябе просім. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб ажыўленыя Божай любоўю яны жылі ў спакоі і еднасці. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы навучыліся дзякаваць за кожнае атрыманае дабро і дзяліцца ім з іншымі. Цябе просім. Молимся об ласce życia wiecznego dla pomierlej Czajkowskiej Inny u trzecią годовину после jej śmierci Ciebie prosим. Боже, Ты любишь усіх людей, выслухай наши молитвы и просьбы и одари нас Твоим спокоем. Праз Христа, Пана нашего. Прославлен Христос Пан, на век спеваем им хвалу. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пану Бог примя веру из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам всему Христу. Прими, просим Тебе, Пане, гэтую ахвяру хвалы и умилостивления, и учини, как очищенная моцаю яе, мы могли ахвяровать Тебе ширую любовь наших сердцев, раз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем и прославляли Тебе у Твоих справах, праз Христа, Пана нашего. Тому с усими анёлами мы Тебе прославляем, с радостью ускликаючи. Святый, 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 Святый,
сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці за ўсім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успоминаючи смерть и смертвое повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсеяний по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Олександром та поможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. І дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним. У єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами и усими святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Который есть у небе, святый будь имя Твое, приди Царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что зерна дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей,
каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцу нашага Jesуса Христа. Бо Твоє владарство. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоєю волей, а дарить Його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. Передайте ближньому знак супокою. Баранок Божий, бо той, хто бере на собі грехи світу, благословенне покликане на вечеру Єгоною. Пані, я не варто, каб ти вийшов до мене, але скажи такі слова, і буде здорова душа.
Panie nasz Boże, Ty umocował nas najświętейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебе, как ахвяра, якую мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного спавления, раз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матері Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсафа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенції этого ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновити, і якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу дай його батькам любов і відвагу, щоб вони не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ти сам к этому дитяті предвизначив. Душпастерські об'яви переживаємо 12-ту звичайну неділю. Святоружанець на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай з Люрду, у аўторак Маці Божай Ларетанскай, у сераду Каралевы ўсіх святых, у чацвер Маці Божай Ліхенскай, у пятніцу Маці Божай Грамнічнай, у суботу Маці Божай Кормячай, а ў нядзелю о 18 гадзіне у спамогі веравызнаўцаў. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. Сёння ў Беларусі адзначаецца Дзень медыцынскага работніка. Заахвочваем да малітвы за ўсіх працаўнікоў медыцынскіх устаноў, дзякуючы Богу за гэтых людзей і іх паслугу сярод нас. 21 чэрвеня ўспамін святога Алаізія Гонзагі, законніка. 24 чэрвеня, чацвер, урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля. Парадак святых імшаў, як у звычайны дзень. 8 гадзін, 9:30 і 18:30 вечарам. Вітаем у нашай супольнасці клірыка Уладзіслава Малышку, які паходзіць з Ваўкавыску, з парафіі святога Вацлава, які будзе прабываць у нашай парафіі на душпастарскай практыцы. Вітаем шчыра і таксама заахвочваем у памяці аб ім у сваіх малітвах. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзенае ахвяраванні, за кветкі, за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы і абавязкаў прымем Божае благасловенне. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.